Сказочку будем смотреть? А выберем сказку? Сейчас будем выбирать. Какую сказку смотри? Па вечарах Варанька з мамай глядзяць добрыя казкі ад Румяшы. Наталя Пархац кажа, дачка ўжо добра ведае казачніцу і чакае новай сустрэчы па інтэрнэце. Сказки завораживающие. Один только голос чего только стоит. Он просто вот завораживает, замираешь и смотришь. А плюс сказка, она сама по себе добрая. И родитель любой, который заботится о ребенке, о том, что он смотрит. Апошнія падрыхтоўкі, і вось яна, казка, пачынаецца. Знаете, кто самая большая непоседа на свете? Валянціна Раманюк, яна ж казачніца Румяша, падрыхтавала чарговую добрую гісторыю, а побач за кадрам Аляксандр, муж, памочнік і аднадумец. Когда у твоя жена творческая личность, ты уже готов ко всему. И когда наступают такие моменты, когда ей сложно выплеснуть свою творческую энергию, ее нужно поддержать. Нарадзілася ідэя хатняга тэатра яшчэ ў сакавіку, калі цэнтр дзіцячага развіцця, дзе Валянціна Раманюк працуе педагогам па акцёрскім майстэрстве, перайшоў на дыстанцыйнае навучанне. Ідэі ад Валянціны, тэхнічная падтрымка ад Аляксандра. У выніку казка ад Румяшы. Псеўданім нарадзіўся не сам па сабе. У свой час клоун Румяша прыходзіў у бальнічныя палаты да дзяцей. Это клоунский нос, так как я являюсь активным волонтером организации Funny Nose. Это белорусская организация больничных клоунов, республиканская. И вот когда нас посвящали в клоуны, нам каждому дают клоунский нос. Вопыт выхаду казачніцы Румяшы ў інтэрнэт апынуўся паспяховым. Сям'я зразумела, трэба працягваць. Новыя казкі падказваюць новых герояў. Іх Валянціна стала рабіць сама. Муж мне помог смастерить сцену. Я вот из подручных материалов, что есть, что было дома, вот делаю куклы, вот из носков, вот такие куклы, из зубочисток, там можно просто вот картон нарисовать, кораблик можно, из фетра я делаю вот таких вот осьминожек. Актрыса па прызванні, кажа пра сябе Валянціна Раманюк. Па адукацыі яна біёлаг, але ўжо падчас вучобы ў Мінску ва універсітэце іграла ў студэнцкім тэатры. Перамога апынулася на баку Мельпамены. Я называю свои сказки всегда «Добрая сказка от Румяши». Потому что в такое вот нелегкое время мне хочется привнести хорошего настроения, доброты какой-то, и чтобы людям стало спокойнее, уютнее. Сёння яна з задавальненнем знаходзіць выхад сваёй энергіі і ў такой новай для яе справе, як віртуальны хатні тэатр. У планах сям'і Раманюк абзавесціся добрай тэхнікай, каб казкі ў добрай якасці можна было знайсці і ў Інстаграм, і на Ютубе. И все на сегодня.